ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пана з вами. Бог у святым месте Своим, и Он збирае народ свой у Своим доме, и Он силу и моц дае народу Своему. Гэтымі словамі антифона на выход распачынаем святую імшу у 17-ю звычайную нядзелю. Як чулі у антифоне, Ён збірае нас у Своим доме. Ён збірае нас, каб насыціць нас Своим словом и Своим телом. В хвилине тишины проставим Пану Богу наши молитвы и просьбы, с якими сегодня приходим до Иисуса. А я подчас гэтай святой імшы молюся в интенции подяки за прожитых 5 годов лисица Артема, так само за атрыманыя дары за прожитые годы 40 годов Владимира, с просьбой об дальнейшем Божьем благословении, потребных ласках, моцным здоровье и опецы Матери Божией для Артема, Владимира, Ирины и Софии и для всей семьи Лисица. А каб годно удзельнічаць на святейшых ахвяры, перапросім Бога за нашу грешность. Споведаюся Богу всемогутнему и вам, братья и сестры, что сгрешили Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Христос
Помолимся. Боже, оборонца усіх, хто на Тебе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Твоёй милосерднасцю і навучи нас мудро карыстацца зямнымі добротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе веки вечныя. Читання другої книги Володарства. У тыя дні один чалавек прыйшоў з Баал-Шаліша і прынёс чалавеку Божаму хлеб пачаткаў, 20 ячменных хлябоў і свежае збожжа ў торбе сваёй. І сказаў Элія: «Дай людзям, каб елі». І сказаў слуга ягоны: «Як магу я пакласці гэта перад сотню чалавек?» Ён зноў сказаў: «Дай людзям, каб елі, бо так кажа Пан: будуць есці і застанецца». Тады паклаў перад імі і елі яны, і засталося паводле слова Пана. Гэта Слова Божие. Пан насичає нас удосталь, Пан насичає нас удосталь. Няхай славять Тебе, Пане, усе Твоє створенні, і усе святые Твои благословляют Тебе. Няхай оповядают про славу Твоего владарства и могутность Твою обвящают. Пан насичає нас удосталь. Очі усіх з надією глядять на Тебе, і Ти даєш їм їжу свой час. Ты открываешь свою руку и удосталь насыщаешь усё живое. Пан насыщає нас удосталь. Пан справедливый на усіх своих шляхах и верный во усіх своих справах. Близкий Пан до усіх, хто Яго клича, до усіх, хто клича Яго у правде. Пан насичає нас удосталь. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, молю вас я, вязень Пана, поступать годно покликання, яким ви покликані, з усьою покорою і лагодністю, з довготерпливостю, терпячи один одного у любові, стараючись заховати єдність Духа у союзі миру, одно тіло і один Дух, як і ви покликані у одної надії вашого покликання. Один Пан, одна вера, один хрост, один Бог і Отець усіх, який над усіми і праз усіх, і во усіх. Гэта Слово Божие. Великий пророк повстав сярод нас, і Бог наведав свой народ. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z Wami.
Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єзус адышоў на другі бок Галілейскага або Тыберыядскага мора. Ішло за ім мноства людзей, таму што бачылі цуды, якія ён учыніў над хворымі. Езус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі, а набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Езус узняў вочы і ўбачыў, што мноства людзей ідзе да яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» Аказаў гэта, выпрабоўваючы яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталося хоць крыху». Адзін з вучняў ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа яму: «Ёсць тут хлопец адзін, які мае 5 ячменных хлябоў і 2 рыбы. Але што гэта для такога мноства?» Езус сказаў: «Загадайце ім сесці». А было там на тым месцы шмат травы. І селі людзі, якіх было каля 5000. Езус узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з 5 ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Езус, сказалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Браты і сёстры ў Хрысце Пану, прыходзім сёння ў касцёл, у святыню Божую, як той народ каля Галілейскага мора, каб насыціцца Божым словам, каб пачуць Божае слово, каб пачуць Бога, каб сустрэцца з ім. Як тыя людзі ведалі, што Езус аздараўляе хворых, бачылі і ведалі цуды Езуса, так і мы ведаем, што Езус сапраўды можа перамяніць маё жыццё, можа учыніць цуд у маім жыцці. Прыходзім сюды з патрэбы сэрца. Браты і сёстры, сённяшняе Евангелие, над якім разважаем, ставіць перад намі пытанне, што у сваім жыцці я памнажаю. Калі чытаем Евангелие, ведаем, што Езус в сённяшнім Евангелии памножыў гэтых 5 хлябоў, 2 рыбы. У Кані Галілейскай што Езус памножыў на вяселле, чаго не хапіла? Віно памножыў, перамяніў спачатку, а пасля памножыў. Скажам, з Евангелия ведаем, што матэрыяльных рэчаў больш Езус не памнажаў. Не прыходзілі да Езуса, скажам, з чемаданам грашэй і сказалі: «Ніхто не гаварыў, памнож нам гэта, каб мы мелі за што жыць». Напэўна, Езус так не зрабіў бы, бо ёсць за што жыць. Але ведаем, што Езус таксама памнажаў нематэрыяльныя рэчы, такія як здароўе, такія як патрэбныя дары і ласкі людзям. Калі так паглядзець, то нічога дрэннага Езус не памнажаў. Толькі дабро, толькі ўсё тое добрае, што патрэбна чалавеку. І вось менавіта тое пытанне, над якім сёння павінен кожны з нас паразважаць, пытанне, якое сёння ставіць нам Евангелие. Што у сваім жыцці я памнажаю? Бо памнажае кожны чалавек, кожны ўмее ў сваім жыцці памнажаць. Толькі што я памнажаю? Дабро, любоў, справядлівасць, ці зло, эгоізм, ненавісць,
абгаворы, сплетні, перасуды. Што я ў сваім жыцці памнажаю? Слова «дзякуй» шмат ад нас сілы ці вымаганняў кісьці патрабуе? Хіба не? Але калі чалавек штосьці, нават звычайны тэлефон, можам ж адказаць чалавеку «дзякуй, што ты мне пазваніў». І гэтым жа памножам дабро. Дзякуй, мама альбо тата, што дапамаглі прыбраць у пакоі. Шмат? Дзеці, шмат гэта патрабуе ад нас высілку? Хіба не. Але гэтым памножам дабро. А ад бацькоў шмат будзе патрабаваць сілаў слова «дзякуй», калі дзіця штосьці дробнае, але зробіць на карысць. Хіба не. Што я ў сваім жыцці памнажаю? Як хрысціяне, то хіба павінны ісці за Хрыстом, наследаваць Хрыста і памнажаць толькі добрыя рэчы, толькі шляхетныя хрысціянскія рэчы, нават не матэрыяльныя, бо Езус таксама не толькі матэрыяльныя рэчы памнажаў. Ісці за ім і наследаваць яго і памнажаць дабро, любоў, міласэрнасць у штодзённым жыцці. У адной мясцовасці, на такім хутары, жыў дзядуля, як лета, унук прыехаў да дзядулі на такі адпачынак. Звычайная размова дзядулі са сваім унукам. І ў гэту мясцовасць прыязджае такі лімузін, прыгожы. З яго выходзіць вельмі прыгожая, шляхетная, дорага, скажам, і прыгожа убраная жанчына і пытаецца, ці ў гэтай мясцовасці я знайду добрых, спакойных людзей. Бо там, дзе я жыла, там былі толькі сплетні, там былі толькі злосць, ненавісць, агрэсія адзін на аднаго. На што дзядуля сказаў, хіба што не, тут такія самыя людзі жывуць там, дзе і вы жылі. Жанчына сабралася і паехала. Праз хвілін 15 прыязджае звычайнае аўто, з якога выходзіць малады чалавек, усміхаецца і пытае да дзядулі, ці ў гэтай мясцовасці я змагу жыць, бо так сталася, што павінен тут цяпер працаваць па распределенню ці як, павінен тут знайсці жыллё і тут працаваць. На што дзядуля адказаў, так, знойдзеш сабе тут месца, трошкі далей праедь, там, напэўна, ёсць пустыя дамы, дзе ты зможаш жыць і тут працаваць. Рэакцыя ўнука задае пытанне свайму дзядулі, пытае, а чаму ты жанчыне адказаў, што ў нашай мясцовасці яна не знойдзе месца для жылля, а гэты малады чалавек знойдзе. На што дзядуля, так паразважаю, уже, скажам, са сваёй калакольні, з пункту седжання, ужо пражыўшы жыццё, мудра адказвае для свайго ўнука, што гэтая жанчына не шукае спакою. Каб яна шукала б спакой, каб яна памнажала яго, яна знайшла б яго ў той мясцовасці, дзе яна жыла. А так, як яна шукае невядома чаго, не знойдзе гэтага супакою. І не будзе тут шчаслівая, не будзе тут спакойна жыць. А гэты малады чалавек, просты, які з усмешкай звярнуўся, яму нічога не трэба. Ён звычайны, ужо сваёй усмешкай, сваёй паставай такой, ужо гэтае дабро, супакой, радасць памнажае. Браты і сёстры, за хвіліну Езус Христус, жывы і праўдзівы, прыйдзе на алтар і падзеліцца з намі сваім целам. Няхай сённяшняя сустрэча, сённяшняя нядзельная святая імша сапраўды учыніць, пераменіць нашае сэрце, каб мы у нашым жыцці памнажалі дабро. Каб у жыцці нас, нашых іншых людзей памнажалі дабро, любоў і справядлівасць, каб наша жыццё і жыццё іншых людзей станавілася лепшым Божым жыццём. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Отца всего, Творителя неба и земли, всего важного и немощного, и адзінага
Зайца народжена перед усіми веками. Бога от Бога, світло от світла, Бога собравна от Бога собравна, народженого і створена, одина судна раздевкой Божьей сталася, и Он для нас людей, и для нашего пришел с неба, и вселился Духа Святого, Девы Марии, и стався человеком. Так Сына за нас. И на детей вас раз. Пришел на небо, сидеть праворуч Отца, на укрытие упали, судить живых и померлых, но благодарству не будет конца. А на животворцу, які зайця і сина походять, якому разом за Отцом і Сином належить поклоніння хвали, який промовляв раз пророк. Дивний святий католицький апостольський костел, визнаю один хрост для прощення греху і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в світі. З вірою збавчую моц Єсуса Христа, узнесем праз Его посредництво до Бога Отца наши супольные молитвы. Молимся за святый костел, как Его вера, надея и любовь показывали свету шлях до Божьего благодарства. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как под кіраўніцтвом Духа Святого Ён содейничал умацаванню сярод християнов сапраўднай едности. Тебе просим. Молимся об добрым надворье на час солетнего жнива. Тебе просим. Молимся о потребной ласке, Божие благословение, опеку Мати Божией и мощное здоровье для Артема, Владимира, Ирины и Софии. Лисица, Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как мы умели дяковать Богу за отрыманную от Его допомогу. Тебе просим. Просим Тебе, Боже, учени, как мы не переставали узносить до Тебе молитвы и учились распознавать Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Усемогутный Боже, прими дары, якія мы Табе складаем з того, що, дякуючи Твоей щодрості, атрымали. Нехай праз моц Твою ласки гэтая ахвяра освятить наше земное жыццё и приведи нас до радости вечной, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўду і годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, у Табе мы жывем, рухаемся, існуем,
І ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабраню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Jesуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вышчаем смерть Твою, Пане Боже, вызнаем Твое воскресение, чекаем милости. Успамінаючы смерць і змёртвапаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе. Праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будзь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. О Тваё валадарство. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, каб ти войшов до мене, але скажи тобі слова, і будь здоров'я до душа моя.
Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Ты нас из праха поднял, свет Твой во тьме воссиял. Нет таких Бог, нет как Ты. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. И если Бог с нами, то против нас восстанет. И если Бог с нами, то может против быть. И если Бог с нами, то против нас восстанет. И если Бог с нами, то может против быть. И если Бог с нами, то против нас восстанет. И если Бог с нами, то может против быть. И если Бог с нами, то против нас восстанет. И если Бог с нами, то может против быть. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Наш Бог великий, Он всемогущий. Бог, Ты превыше всего, что дышит. Наш Бог целитель, все в Его силе. Наш Бог, наш Бог. Молимся. Пане наш Боже, мы приняли найсвятейший сакрамент, вечный успомин муки Твоего Сына, учени, каб гэты дар, Яго невыказной любови, посприял нашему збавленню, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступніцтва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступніцтва святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікаваўся Тобою пасля народзінаў, прашу Тебе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духовно хочу усыновіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё. Душпастырскія аб'явы. Святоружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Ліхенскай, у ўторак Маці Божай Грамнічнай, у сераду Маці Божай Кормячай, у чацвер у спамогі веры вызнаўцаў, у пятніцу Маці Божай Ласкавай, у суботу каралевы мучанікаў, у нядзелю а 18 гадзіне святой сям'і. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. Заўтра, 26 ліпеня, успамін святых Яўхіма і Ганны, бацькоў Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта дзень удзячнасці пажылым людзям, асабліва нашым дзядулям і бабулям, а таксама дзень шчырай малітвы ў іх інтэнцыі. 29 ліпеня успамін святой Марты. 31 ліпеня успамін святога Ігнацыя Лайолы, святара. 1 жніўня, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы о 9 гадзіне выстаўлення свяцейшага сакраменту, вяночак да Божай міласэрнасці і адарацыя да гадзіны 13. Пасля сумы адбудзецца эўхарыстычная працэсія, урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. Сёння, пасля кожнай святой імшы, з нагоды ўспаміну святога Хрыштафа, які з'яўляецца апекуном вадзіцеляў, падарожнікаў і пілігрымаў,
адбудзецца асвячэнне транспартных сродкаў і благаслаўленне кіроўцаў. У закрысці каля касцёла можна набыць розныя рэлігійныя рэчы з выявай святога Крыштафа. Выходзячы з касцёла і ў закрысці таксама можна набыць новы нумар нашай дыцыцыяльнай газеты «Слова жыцця», у якой даведаемся шмат цікавай інфармацыі з жыцця касцёла на Гродзеншчыне і не толькі. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. На тыдзень працы і абавязкаў з верай прыміце Божае благаславенне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Оставляю, Боже, Тебя всем своим сердцем. О делах Твоих славных расскажу всему миру. Тобою тешусь и радоваться буду. Псалмы буду петь на Твою честь. О Всевышний, о Всевышний, о Всевышний, о Всевышний, о Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwy ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.